Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Фейсбук, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. На маёй асабістай старонцы ў Фейсбуку таксама ідзе гэты стрым. 4 сакавіка быў агучаны прысуд галоўнаму рэдактару партала Тутбай Марыне Золатавай. Суддзя Александр Петраш прысудзіў Марыне штраф у памеры 7650 рублёў. Гэта 300 базавых велічын. Таксама Золатава мусіць сплаціць судовыя выдаткі на адвакатаў Белта у памеры 6000 рублёў. Про тое, як праходзіла і следства, і суд, і пра наступствы ўсёй гэтай справы Белта мы сёння і пагаворым з галоўным рэдактарам парталу Тутбай Марынай Золатавай. Добры дзень, Марына, але перш чым я пачну задаваць пытанні, мы бы хацелі такой вось невялічкі раяль у кустах. Дякую вялікі. Ты думаешь, чаму я до цябе не падыходзіў? Добры дзень, дзякуй. Віншуем цябе з 7 сакавіка. Вось, таму што сёння 7 сакавіка. Ну і просто мы не маглі, не ведаю, не адзячыць цябе за мужнасць, якую ты... Дякую вялікі. А чаму сёння 7 сакавіка? А, да, сёння 6. Сёння 6. Расхваляваўся. Дякую, Марына Вялікі. Все, перапаручаю цябе назад з метро Лукашук. Яшчэ раз віншую, яшчэ раз вітаю, яшчэ раз добры дзень, Марына. Марына, адышла ўжо ад усіх гэтых судова-следчых нерватропак? Ну, хіба што не зусім. Такое... Яшчэ ёсць пэўнае пачуццё напружанасці, і я думаю, што вельмі доўга яно яшчэ мяне не пакіне, і, магчыма, маіх калег таксама. Ну і не ведаю, калі яно скончыцца, хіба што такім тонусе мы будзем яшчэ, калі не заўжды, то яшчэ вельмі доўга. А чаму? З чым звязана гэта пачуццё напружанасці? Ну, таму што, відаць, вся гэтая справа паказала, наколькі ты уразлівы, наколькі ты безабаронны, і наколькі, ну, што шмат якія рэчы ад цябе не залежаць. Вось, але пры гэтым я не згубіла так нейкіх байцоўскіх якасцяў ці што. Ну, то бок гэта ніяк не паўплывала на мой характар. Я хочу сказаць, што я не стала слабейшай, але проста некаторыя рэчы я зразумела, хіба што, і стала па-іншаму на іх глядзець. Якія рэчы? Якія рэчы? Ну, стаўленне там да жыцця, да людзей, да таго, што адбываецца навокал, што з'яўляецца самым важным, што менш важным, што зусім не важным. Вось, ну, такі... Канешне, гэта такі вельмі непрыемны досвед, але ў нечым ён карысны якраз у тым, што ты па-іншаму ацэньваеш сітуацыю. Марына, вот... Скажи мне, ці магла ты калі-небудзь сабе ўявіць, нават з улікам таго, разуменне, у якой прафесіі мы знаходзімся, у якой краіне нам даводзіцца працаваць, што вось ты раптам будзеш начаваць у СІЗО? Ну, магла, канешне. Ну, скажем, шокам гэта не было, канешне, магла такое ўявіць. І вот калі прыйшлі і сказалі, ты сказала, ну, в прынцыпе, я вот ужо апошнія 10 гадоў да гэтага рыхтавалася маральна. Ну, я бадай што не чакала, што такая рэч будзе нагодай, это падпіска Белта. Але, ў прынцыпе, я такой сітуацыі не выключала, што могуць прыйти, ну, можа, час такі. Калі б гэта здарылася, напрыклад, у 2011 годзе, я б бадай была б больш падрыхтаваная. А у 2018 я гэтага чамусьці не чакала. Марына, да вынікаў суда, дакладней, да пастаноўкі
пытання. Калі вот прыгадаць апошні выпуск клуба рэдактароў, там прысутнічала рэдактар, ці як это, кіраўнік портала Белта, спадарыня Акулович, якая сказала наступнае, что, ну вот поглядите ж, усе признали себе виноватыми, усе штрафы, компенсацию выплатили, и вот Золотова так само признала себе виноватой. Что ж таки вот это вот? Ці з'яўляецца тое, что вот тебе присудили выплатить некую компенсацию, и ты ее сплатил, ці з'яўляецца гэта признанием вины? Гэта, магчыма, з'яўляецца прызнаннем віны, але гэта не прызнанне віны ў судовым парадку. То бок чалавек можа лічыць сабе вінаватым, ці ён можа вымушана лічыць сабе вінаватым, як, дарэчы, у нашым выпадку і было, бо дзяўчаты прызнаваліся ў судзе, што яны пагадзіліся на гэтыя умовы, бо стаміліся ад допыта ўсяго такога, там, ну, і лепей было скончыць гэтую справу, пагадзіўшыся на спыненне крымінальнага пераследу па 86-м артыкуле крымінальнага кодексу. Вось, то бок гэта было такое вымушанае прызнанне віны. Але гэтага недастаткова для таго, каб прызнаць чалавека вінаватым, бо для гэтага мусіць быць рашэнне суда. Ну, таму нельга ніякім выпадку казаць пра тое, што фігуранты гэтай справы былі сапраўды вінаваты. Мы казалі пра і адвакат мой, і я таксама лічу, што тут можна казаць пра адміністрацыйнае правапарушэнне. І, канешне, я падкрэслю, што паролямі, якія табе не належаць, карыстацца нельга. Гэта абавязкова трэба прызнаць, бо будзе зусім неправільна, калі я буду казаць, што там фігуранты гэтай справы нічога не парушалі. Гэтае парушэнне было, але ці наступствы, якія мы назіралі гэтыя апошнія 7 месяцаў і нават раней, таму што ўсё пачалося, канешне, значна раней, чым 7 жніўня, яны зусім не адпавядаюць маштабу таго парушэння, якое было. Ну, а пра прызнанне віны, мне здаецца, што тут нават не юрысту відавочна, што калі чалавек прызнае сваю віну, і калі ён гэта робіць вымушана, гэта не значыць, што гэты чалавек сапраўды вінаваты ў злачынстве. Мы зараз гаворым пра тых, хто сплаціў нейкія там грошы і да суда справа не дайшла, ці ў дадзеным выпадку мы гаворым і пра цябе таксама, хоць суд прыняў рашэнне, прызнаў цябе вінаватай, але гэта таксама вымушанае прызнанне віны, але не прызнанне віны па факце. Ну, калі гаварыць пра мяне, то я віну прызнавала часткова ў час следства, і я прызнавала віну часткова, зыходзячы з такіх, бытавога стаўлення да гэтай сітуацыі, таму што калі у мяне быў час, там, у снежні я знакомілася з матэрыяламі справы, я кансультавалася з адвакатамі, і я зразумела, што ў юрыдычным плане маей віны ў злачынстве, якое мне інкрымінавалі, яго няма. То бок я, як і тады, так і цяпер, я гаварыла, што зрабіла недастаткова для таго, каб спраўдзіць, што мая калега не карыстаецца больш гэтым паролем. І сапраўды я так лічу, але ў юрыдычным плане я лічу, што гэта не з'яўляецца злачынствам. Такога самага пункту гледжання прытрымліваюцца і адвакат, іншыя таксама людзі, якімі не падтрымліваюць. Да, вось тым не менш, гэта справа спарадзіла вельмі шмат пытанняў, і вот адно пытанне, якое ўзнікла ад самага яго пачатку, гэта праслушка тэлефонаў супрацоўнікаў Тутбай. Падчас суда была агучана, што праслушка гэта была санкцыяй пракурора, нібыта.
Але выбачайце мяне, на падставе чаго была выпісана гэта санкцыя? Гэта стала зразумела? Не. Яшчэ не было зварота ў праваахоўныя органы ад Белта, не распачатая справа. На якой падставе вас праслухоўвалі? Падстава для санкцый прокурора не была зразумелая увогуле. То бок у матэрыялах справы ёсць санкцыя прокурора, ёсць сама стэнаграма, протокол гэтага ОРМ, аператыўна-розыскное мерапрыемства, але на падставе чаго была санкцыя прокурора, гэтага ў матэрыялах справы няма. І суд гэта не зацікавіў? І суд гэтым не цікавіўся. Такой дзіўны падыход суда. Вас вельмі так доўга і ўпарта дапытывалі, высвятлялі, па якіх прынцыпах працуе рэдакцыя, але па якіх прынцыпах выпісваецца санкцыя прокурора, вот суд как на гэтае пытанне адказу не было. Ёсць санкцыя прокурора і ўсё, значыць, все зроблена законна. Нібыта так атрымліваецца. Але чаму санкцыя прокурора з'явілася якраз у вечарам 19 сакавіка, гэта зусім незразумела. Як тады, так і цяпер. Яшчэ мне цікавіла таксама такі момант, што шмат хто з юрыстаў, з адвакатаў казаў, што ў прынцыпе гэта спрэчка двух суб'ектаў гаспадарання. Фінансавыя нейкія разборкі, якія можна было б вырашыць у судзе зусім іншым, не ў крымінальным судзе. Ці былі нейкія спробы з боку Тутбай перавесці гэтую справу з крымінальнай, нейкую там гаспадарчую? Ведаеце, што пасля 7 жніўня мы нават нават такая думка не прыходзіла ў галаву, таму што калі былі ўжо зроблены такія захады, то, здаецца, было прынцыповым не рабіць спробаў вырашыць пытанне нейкім іншым чынам. Увогуле, я згодная з тым, што дзіўна, што такое пытанне адразу вырашалася такім брутальным чынам, так? Што, у прынцыпе, медыарынак такі ў нас невялікі, усе адзін аднаго ведаюць, і калі ўзнікаюць нейкія пытанні, кшталту там выкарыстання матэрыялаў, спасылак, і розных рэчаў, якія датычаць аўтарскіх правоў, то ў прынцыпе все вырашаецца ці нейкіх і тэхнічных пытанняў. Все вырашалася досыць проста. Напрыклад, ты тэлефануеш калегу, пытаешся, чаму там няма спасылкі, ці наадварот. Здараюцца розныя рэчы. Таму, канешне, вось менавіта такі спосаб, ён быў вельмі нечаканы. Тым больш, што, як я шмат разоў казала, у нас з Белта, ў прынцыпе, былі такія адносіны партнёрскія хіба што, таму што гэтая гісторыя з 3 спасылкамі, яна ўсім вядома. Мне здаецца ўжо, што на працягу многіх гадоў мы ставілі матэрыялы Белта з адкрытага доступу якраз з гэтымі 3 спасылкамі, яны атрымлівалі трафік. Гэта тое, што, ў прынцыпе, і Зміцер Жук пацвярджаў. Але, і таму тым больш дзіўным было вось такое брутальнае вырашэнне, здаецца, такое пытання грамадзянскага, гаспадарчага, не ведаю. Дзякуючы гэтым 3 спасылкам, як мне падаецца, Белта займела значна больш, чым страціла за нейкіх там заходаў. Але перарвемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Вернемся праз 1,5 хвіліны. Я нагадаю, што ў мяне ў гасцях галоўны рэдактар партала Тутбай Марына Золатава, Зміцер Лукашук у студыі, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. В Советскім Союзе у футболе перамогу новых прагнуць французы. Іспанцы пра сіесту мараць, з раніцы да ранку янкі мараць, і заробак пад адсоткі косцю банкі. Эстонец і латыш, украінец і літовец паюць аб краіне, традыцыях і мове. А таксама мараць з'ехаць Штаты ці Германію. Беларуская ж мара зарабляць $500, беларуская мара $500, беларуская мара $500. Усё будзе файна, усмешкі на пара, калі я зарабляць буду.
цу ту а на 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 на. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Галоўная рэдактарка Тутбая Марына Золатова пасля суда падводзіць вынікі справы Белта ў жывым эфіры Еўрарадыё. Сярод іншых нестыковак справы нявырашаным застаецца пытанне, на падставе чаго была дадзеная санкцыя на праслухоўванне тэлефонавых журналістаў. Слухайце працяг размовы адразу пасля гэтага выпуску навінаў. Жыхароў Белаазёрска напужала навіна, што ў горада адбіраюць хуткую дапамогу. Інфармацыя пра гэта з'явілася ў суполцы падслухана ў Белаазёрску. Мясцовыя жыхары баяцца, што ў фельчараў транспарт і медычнае абсталяванне перавядуць у Бярозу. Аднак кіраўніцтва бальніцы нумар 1 Белаазёрска распавяло Еўрарадыё, што гэтыя трывогі марныя. Это просто выдумки. Все остается у нас на базе, как и было. Ни машину скорой, ни УЗИ-аппарат, что пишут здесь у нас всюду, ни фиброгастроскоп, ничего у нас не забрали и не заберут. Фельдшера скорой помощи как работали у нас, так и будут работать у нас. Павел Латушка стаў дырэктарам Купалаўскага тэатра, экс-міністр культуры і экс-амбасадар у Польшчы ды Францыі сапраўды прызначаны дырэктарам. Гэта Тутбаю пацвердзілі ў самім тэатры. Нагадаю, што Павел Латушка спачатку скончыў юрыдычны факультэт, а потым вучыўся на факультэце перападрыхтоўкі для дыпламатаў пры лінгвістычным універсітэце. І пра надвор'е. Заўтра да 13 градусаў цяпла, што праўда, цяпло гэтае будзе крыху падпсавана парывістым моцным ветрам да 13-15 метраў на секунду. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук і разам з маёй госцяй, галоўнай рэдактаркай парталу Тутбай Марынай Золатавай, мы падводзім вынікі справы Белта. Марына, вот мы такие нестыковки судовые агучваем и спрабуем разобраться. Меня еще вельми здзівіла, что за кожны заход на, скажем так, несанкцыянаваны на Белта брали, оценили кожны заход у месячнае кошт гэтага абанемента белтоўскага. Наколькі гэта ніякім чынам здзіўлення не выклікала, што так ты за подпіску на месяц плаціш, грубо кажучы, там 600 рублёў, а тут за один заход ты плаціш гэтае ж умоўнае 600 рублёў. Гэтая сума нікога не здзівіла? В прынцыпе, той, што выстаўляўся менавіта кошт падпіскі на месяц, гэта бадай што не здзівіла, таму што, в прынцыпе, сапраўды, ты можаш, вось як мы падпісаныя на Белапан, напрыклад, мы можам узяць у месяц там 5 навінаў, можам там болей, так? Па-рознаму бывае. А тут больш здзівіла тое, што выстаўляліся гэтыя сумы падпіскі кожнаму з нашых супрацоўнікаў асобна, а не выстаўляліся яны як кошт падпіскі для Тутбая. І атрымалася, што там некаторыя месяцы былі аплачаны не двойчы, не тройчы, а нават болей. Таму вось гэта сапраўды дзіўна. І калі мы задавалі пытанні прадстаўнікам Белта, якія былі ў судзе, і сведкам, яны адказвалі так: нам так прапанавалі следчыя плаціць, што можна выставіць гэтыя іскі, можна выставіць фізічным асобам. Таму мы фізічным асобам і выставілі. Такое вельмі просты адказ. Сапраўды дзіўна было так. Падчас, я яшчэ раз прыгадаю гэты сумна памятны клуб рэдактароў апошні. Там вядучы клуба
спадар Давыдзька, ну, чалавек творчы, з багатым такім уяўленнем, ён так вельмі вобразна сказаў: а вот уявіце сабе, што вот у спадарыні Акуловіч, ну, которая кіраўнік Белта, знялі там ці скралі футру. Вот як бы вы до гэтага паставіліся, праводзячы паралелі, што вот нібыта кралі навіны. Мне, правда, адразу ўзнікла такая думка: а пры чым тут спадарыня вот Акуловіч? Гэта ж калі працягваць вобразны шэраг спадара Давыдзькі, скралі лакіраваныя туфлі у тагачаснага кіраўніка Белта Жука. Вот і ніякім чынам, я да чаго гэта кажу, ніякім чынам не... калі казалі, што вот нанесена была шкода Белта, а тыя, хто кіраваў тады Белта, там ці адказныя супрацоўнікі, там айцішнікі, там іхнія мясцовыя, якія не дагледзелі, там это ж нібыта колькі гадоў вот кралі навіны Белта, а яны нічога не заўважалі, так яны сваім бездзеяннем таксама шкоду нанеслі. Ну, ёсць такі момант. Я, па-першае, ведаеце, што я б хацела звярнуць увагу на тое, што тут нельга параўноўваць і праводзіць паралелі кшталту там скрадзенае футра. Я б сказала, не скралі футра, а глядзелі на футра. То бок, ну, калі праводзіць паралелі. Тут рэч у тым, што абвінавачвалі калег не ў тым, што яны кралі нешта, а абвінавачвалі ў тым, што яны карысталіся доступам. Вось, ну, гэта зусім розныя рэчы, бо яны навіны не кралі. Навіны ў нас публікаваліся з адкрытага доступа і з тымі самымі 3 спасылкамі, пра якія ўжо казала. Вось, ну, а калі... Ну, мне сапраўды было вельмі дзіўна і нават прыкра тое, што атрымалася сітуацыя, што за ўсе гэтыя шмат гадоў карыстання паролямі Белта ў розных там арганізацыях, рознымі журналістамі, і калі там прыгадаць матэрыялы, атрымалася, што толькі абвінавачаны было, ну, калі лічыць разам са мной, 15 чалавек, але фігуравала ў матэрыялах справы значна болей, і іншыя рэдакцыі таксама называліся. Вось, атрымалася так, што на працягу многіх гадоў шмат журналістаў карысталіся гэтымі доступамі, а адказвае на Золатава. Вось гэта дзіўна. Чаму бездзеянне службовай асобы інкрымінуецца толькі мне? Чаму яно не інкрымінавалася сапраўды людзям, якія працавалі ў Белта? Тым больш, што калі уважліва пачытаць закон аб інфармацыі, інфарматызацыі і абароне інфармацыі, там якраз прадугледжана артыкуламі 28-30, што адказнасць за абарону інфармацыі нясуць вытворцы і распаўсюднікі інфармацыі. Вось, ну, адказу на гэтага пытання няма. І па шчырасці мы думалі, што ёсць у суды часам выносяць, як гэта называецца, азначэнне у бок нейкіх іншых асоб. Мы чакалі, што такое значэнне будзе вынесена ў адрас Белта, але гэтага не было, і гэта здзівіла. Вось. Сапраўды, да мяне даходзілі такія чуткі людзей абазнаных, што такімі паролямі карысталіся не толькі шмат хто журналістаў, не толькі шмат у якіх рэдакцыях беларускіх, але нават, скажем, рэдакцыі з Масквы, вельмі вядомых, таксама мелі такія паролі, заходзілі, і пры жаданні, калі ўжо адсачылі Тутбай, там навіны Белапан і гэтак далей, адсачылі б і там, але чамусьці вот вырашылі абмежавацца пэўным колам. Не было такога, я да чаго это ўсё кажу, не было такого. Часам мне тыя людзі, якія трапілі пад следства, казалі, што ў прыватных такіх размовах, назовем их прыватнымі, са следчым, следчы ім казаў: ты ж разумееш, все мы разумеем, что как бы справа белымі ніткамі шыта, але вот зверху там вот спусцілі, я нічога зрабіць не магу. Вот такіх размоў па душах не было? Ну, асабіста мне такіх размоў не было. Ну, калегі казалі на судзе, што ад іх бадай што патрабавалі ці там вымушалі на допытах
сказаць, што валіць усё на Золатаву. Вось. Ну, в прынцыпе, гэта вся агучная інфармацыя была ў судах. Просто ўсё гэта, канешне, падводзіць да думкі, што да выводу, што гэтая справа гэта нешта значна больш сур'ёзнае, чым справа пра доступ да платнай падпіскі Белта, так? Таму што не выпадкова ж справа вырашылася менавіта такім чынам, менавіта мяне давялі да суда, чаму там менавіта мяне. Ну, гэта зразумела, чаму? Таму што Золатава гэта самы небяспечны чалавек ва ўсёй Беларусі. Тым не менш, Марына, яшчэ да суда, як толькі пачалося гэта следства, было такіх шмат розных канспіралагічных версій наконт прычын усёй гэтай справы і казалі пра тое, што хочуць Золатаву прыбраць з пасады галоўнага рэдактара, паставіць свайго, ўзяць пад кантроль, так бы мовіць, дзяржавы партал. Наколькі вось табе падаецца рэальная гэта версія і ўжо як працяг, ці не было, можа быць, такіх прапаноў, там, Марына, падпішы там паперку аб супрацы і будзеш сваім чалавекам там? Не, ніякіх прапаноў такого кшталту я не атрымлівала. І падчас следства не было ніякіх сігналаў пра тое, што калі вы там адсунеце ў бок Золатаву, то ўсё гэта скончыцца, увесь гэты кашмар скончыцца. Не, такога не было. Мне цяжка сказаць, ці была дакладна мэта адсунуць мяне, але тое, што была мэта паказаць, хто кантралюе сітуацыю, хто галоўны, вось прыпугнуць, вось такая мэта дакладна была. Вось, а тое, што прысуд быў мінімальны па гэтым артыкуле, гэта, мне падаецца, такі добры сігнал, станоўчы, і гэта, як я думаю, гэта вынік нейкага кампрамісу, які быў дасягнуты недзе там ва ўладзе. Менавіта, канешне, вельмі хацелася б даведацца, як там менавіта адбывалася гэта ўсё, хто дакладна за гэтым стаіць. Хто быў за Золатаву, хто быў супраць там наверсе. Якім чынам менавіта вырашалася гэтае пытанне, канешне, гэта вельмі хацелася даведацца, але я не ведаю, ці даведаемся мы калі-небудзь увогуле пра гэта. З мемуараў якога-небудзь прыбліжанага чыноўніка. Марына, як часта, калі, конечно, яна ўзнікала, была вот такая думка, боже мой, хай бы хутчэй гэта ўсё скончылася, хай бы мне прапанавалі заплаціць штраф і вот как бы не даводзіць справу да суда, я б пагадзілася, да і ўсё. Не, так я б пагадзілася, я прызнаю гэта, бо я ж просто такая рэч, што калі справа цягнецца месяцы, так, і ты разумееш, што апраўдальных прысудаў у нас у краіне вельмі мала, а нядаўна з'явілася вось якраз інфармацыя, там, можа, пару тыдняў таму, што в мінулым годзе іх было толькі 0,2%, так, то зразумела, што, гэтыя змаганні, яны не вартыя, яны не будуць мець ніякага выніку, так. Я двойчы падавала хадайніцтвы пра тое, каб быў спынены крымінальны пераслед, з тым, каб мяне прыцягнулі да адказнасці, да адміністрацыйнай адказнасці. Вось, і мне 2 разы адмаўлялі, і такім чынам мы дайшлі да суда. Калі б мне не адмовілі, то ў мяне б не было судзімасці, а цяпер у мяне будзе судзімасць. Не цяпер дакладна, а праз там колькі? 7-8 дзён, так? А калі б па 86 артыкуле маё хадайніцтва задаволілі, так, тады б у мяне гэтай судзімасці не было, а цяпер будзе. Апеляцыю будзеце падаваць? Ой, я думала пра гэта і бадай што не буду. А чаму? Таму што я разумею, што шансаў на апраўдальны прысуд, яны мінімальныя, а
нават не мінімальны, а мізерны проста, а часу, нерваў, грошай патрачу на гэта вельмі шмат. Марына, мяне яшчэ ўсё ж такі цікавіць гэты такі чалавеча-маральны аспект. Скажы, падчас знаходжання ў СІЗА, падчас допытаў, падчас, я не ведаю, там сустрэч, можа быць, з тым бокам абвінавачання і пацярпелымі. Было такое, што людзі размаўлялі з табой і адводзілі вочы, не маглі глядзець. Было адчуваць, што яны разумеюць, але так. Ці, як кажуць, бож'я раса? Калі я пыталася ў следчага пра праслушку, вось гэта сцэна з адводам вачэй, яна была. Нават я гэты момант дагэтуль прыгадваю, як гэта выглядала. Вось. У іншых, здаецца, не было такіх сітуацый. Я памятаю, што Іра Леўшына казала, што ўсе ўсё разумелі. У маім выпадку такога не было. Усе так спакойна, як быццам тое, што адбываецца, гэта ўсё правільна, гэта сапраўды такое сур'ёзнае злачынства, за якое я павінна адказаць па законе. Взялі такого сур'ёзнага злачынцу, як жа ж, ворага. Марына, ты сказала, што ўсё ж такі спроба паўплываць на партал, на ўсю беларускую журналістыку, застрашыць, яна была. Зменіцца Тутбай пасля гэтага судовага працэсу? Я магу сказаць дакладна, што гэтая справа нас загартавала. Мы зразумелі, што адносіны паміж намі сталі такімі больш цёплымі хіба што. Мы сапраўды адчуваем сябе цяпер адной камандай, падтрымліваем адзін аднаго. Гэтая справа нас так з'яднала. І не толькі людзей унутры Тутбай, і не толькі ўнутры рэдакцыі, таму што весь Тутбай, здаецца, загартаваўся і стаў такім адзіным арганізмам. Але і я думаю, што так можна казаць і пра журналісцкую супольнасць. Якраз, канешне, пра незалежныя медыа. Гэта такая справа, калі можна казаць пра нейкія станоўчыя бакі ці станоўчыя вывады, то в гэтым плане гэты досвед, канешне, быў такім карысным. Мы ўсё пра журналістыку. Скажы, а як это твая сям'я ўсё гэта перажыла? Яны малайцы, канешне, вялікія. Муж, дачка, сын, мама, бацька, ён жыве ў мяне далёка. Ведаеце, што я забараніла ўсім прыходзіць на суд. Таму што калі толькі гаворка заходзіць пра родных, я пачынаю плакаць. А гэта, мне здаецца, гэта ў такой сітуацыі недапушчальна. Таму я сказала, на суд не прыходзьце, калі ласка. Але бацька прыехаў. Ён хаваўся некалькі дзён. Прыйшоў на прысуд. Калі бацька прыйшоў на прысуд, я сказала, мама, тут бацька збіраецца на прысуд. Калі ён прыйдзе на прысуд, і ты ж, відаць, пакрыўдзішся, што ён прыйшоў, а ты не. Так ты таксама прыходзь на прысуд. Мама таксама прыйшла на прысуд. Яны, канешне, перажывалі вельмі моцна. Што тут скажаш? Але малайцы добра трымаліся. Падтрымлівалі. А журналісцкая супольнасць, падтрымка ўвогуле адчувалася, і не толькі ад журналістаў, а ад іншых, ці наадварот, там жа ж былі і такія, якія там не ўсё то золата, што блішчыць, панімаеце? Падтрымка, канешне, вельмі адчувалася. Я вельмі ўдзячна і журналісцкай супольнасці, грамадскай супольнасці, таму што не толькі журналісты падтрымлівалі, нават некаторыя людзі з дзяржаўных органаў таксама цікавіліся сітуацыяй, вельмі падтрымлівалі. Некаторыя таксама з дзяржаўных СМІ падтрымлівалі, так, асабіста падыходзілі, казалі, што ўсё такое. Але тое, што там адбывалася, у сэнсе, у дзяржаўных медыях, ты на гэта стараўся, я старалася не звяртаць на гэта ўвагі, в прынцыпе, таму што мы і так прывыклі, што калі гаворка ідзе пра нейкія там эмацыйныя наезды, то
гэта просто не варта ўвагі. Дзякуй вялікі. Марына Золатова, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас. Дзякуй, Марына. Дзякуй вам.